Здароўкі! Гэта Яна Хімічева. Хочу падзяліцца святочным настроем. Ці прынамсі сэканоміць вам грошы, час і нервы ў святочнай мітусні. У гэтым відэа я раскажу, як захаваць ялінку даўжэй прыгожай, як выдаляць цэтлікі цэннікі з падарункаў, а таксама зробім эксперымент, як лепей за ўсё ахалоджваць шампанскае. Гойда да справы! Гатуем прыкормку кансервант для жывой ялінкі, каб захаваць яе свежай, прыгожай даўжэй. У прыкормку мусяць уваходзіць 3 кампаненты. Першае – крыніца харчавання для расліны, другое – падкісляльнік, трэцяе – кампанент, які дэзінфікуе. У якасці харчавання для расліны пасуе водная рошчына цукру, сіропу, мёду. А як падкісляльнік вады можа ісці цытрына, воцат. Падкісляльнік будзе паніжаць pH і рабіць жорсткую ваду больш мяккай, кіслай, што дапаможа расліне усмоктваць ваду і ежу лепей. Сродкам, які дэзінфікуе, будзе у нашым выпадку хлорка. Яна прадухіліць рост цвілі, грыбкоў і багавіння. А цяпер канкрэтны рэцэпт. Змешваем наступнае. 4 літры вады, 4 сталовыя лыжкі цукру, 4 чайныя лыжкі хлоркі і 4 чайныя лыжкі воцату. Можна змяніць падкісляльнік і крыніцу харчавання, то бок цукар і воцат, на спрайт, газіроўку, колу. Яны акурат ідуць і з цукрам, і з кіслатой у складзе. Тады рэцэпт спрашчаецца да змешвання 4 літраў вады з бляшанкай спрайта і 4 чайнымі лыжкамі хлоркі. Увогуле, у гэтым рэцэпце не пераймайцеся наконт варыятыўнасці кампанентаў і іх прапорцый. Схема спрацуе і прыкладна, на вока. Адна перасцярога. Дадаваць усе кампаненты неабходна менавіта ў ваду і ніякім разе не змешваць воцат і хлорку неразведзенымі, бо яны рэагуюць за ўтварэннем таксічнага газа хлору. Калі вас напружвае гэты факт, можаце прапусціць падкісляльнік, у сэнсе цытрыну ці воцат. А яшчэ дадатак. Гэты ж рэцэпт можна выкарыстоўваць і для захавання кветак. Ялінку захавалі ў лепшым выглядзе. Цяпер перайдзем да падарункаў пад ёй. Нікому не хочацца сораму набрацца з цэтлікам на падарунку. Таму, калі купляеце што-небудзь новае, адным з першых дзеянняў, якое вы зробіце, напэўна, будзе зняцце налепкі цэнніка. Часам яна адслойваецца адразу, а іншы раз проста немагчыма прымусіць налепку зрушыцца з месца. Зрабіце ў гэтым выпадку наступнае. Апырскайце этыкетку духамі, або прамакніце яе ватным дыскам, змочаным у алкаголю, або сродку для выдалення лаку з пазногцяў, або нават геля для дэзінфекцыі рук. Актыўным інгрэдыентам большасці гэтых сродкаў з'яўляецца этылавы ці ізапрапілавы спірт або ацэтон. І хоць хімічны склад клеёў даволі шырока вар'юецца, часцей за ўсё ж такі яны раствараюцца і ў спіртах, і ў кетонах. Калі клей ўсё яшчэ працягвае супраціў, паспрабуйце нагрэць яго фенам. Цяпло паскарае працэс растварэння. Толькі майце на ўвазе, што алкаголь і ацэтон раствараюць і іншыя хімічныя рэчывы і можа пашкодзіць упакаванне ці сам падарунак. Гэты прыём выдатна падыходзіць для шкла, скуры, але можна сапсаваць паверхню, напрыклад, лакавага дрэва. Наступны лайфхак на выпадак, калі госці з'явіліся на пародзе знянацку і тэрмінова трэба ахалоджанае шампанскае. Не варыянт проста плюхнуць бутэльку ў лёд у халадоўню. Рашэнне ёсць. Нам дапаможа дэпрэсія. Далібог не нашая, а пункту замярзання. Але аб усім па чарзе. Чаму проста льда недастаткова? Таму што лёд існуе пры тэмпературы 0 градусаў і ў цвёрдай форме, а яна не спрыяе шчыльнаму кантакту яго з бутэлькай, нават калі лёд моцна здроблены. Ды і праз паветра ў халадоўні холад таксама не хутка перадасца. Нам трэба нешта вадкае і пры тэмпературы ніжэй за 0. Запамінаем, каб ахаладзіць нешта хутка, ідэальна дадаваць лёд у халодную салёную ваду і потым ставіць у лядоўню або дадаваць лёд. Чаму патрэбна вада, ды яшчэ і салёная? Бо вада больш эфектыўны цеплаабменнік, чым паветра. Гэта значыць, больш холаду перанясецца ў бутэльку праз ваду, чым праз паветра, за адну і тую ж адзінку часу і за той жа аб'ём. А яшчэ вада хопіць бутэльку з усіх бакоў, ствараючы высокую плошчу кантакту паміж тым, што мы ахладжаем, і тым, што ахладжае. Сутна хімічная тут яшчэ і ў тым, што раствораная паравараная соль паніжае тэмпературу таплення вады. Гэта завецца дэпрэсія пункту замярзання. Тэмпература таплення – гэта такая тэмпература пераходу рэчыва з вадкага стану ў цвёрды і наадварот.
Калі тэмпература вады вышэйшая за тэмпературу таплення, вада вадкая, а калі вада пры тэмпературы ніжэйшай за тэмпературу таплення, вада цвёрдая, яна робіцца льдом. Дэпрэсія пункту таплення адбываецца праз тое, што дадаванне солі ў ваду пагаршае фармаванне крышталёў і льду. Такім чынам, калі мы дадаем соль у ваду з ільдом, вада застаецца вадкай, але пры тэмпературы значна ніжэй за 0 градусаў. А значыць, больш халодная вада будзе хутчэй ахалоджваць бутэльку з вашым напоем. А цяпер давайце праверым, ці працуе гэта ў рэальных умовах. Рухаем на кухню. У гэтай руцэ ў мяне бутэлька, якая будзе ахалоджвацца проста льдом, а ў гэтай руцэ ў мяне бутэлька, якая будзе ахалоджвацца салёнай вадой і таксама льдом. Так, у гэты пакет я насыплю 1 шклянку солі. Дадаем 1 шклянку вады, перамешваем. А зараз нам надо праверыць, якая у нас пачатковая тэмпература абедзвюх бутэлек. Значит, зараз мы правераем тэмпературу нашага шампанскага да ахалоджвання. А цяпер мы паставім абодва пакеты у лядоўню. Тэмпература ў лядоўні мінус 18 градусаў Цельсія. Наступны раз праверым тэмпературу пасля ахалоджвання. Давай праверым, якая там бутэлька ахаладзілася хутчэй. На гэтым усё. Падпісвайцеся, ставце падабайкі, дзяліцесь відэа і пішыце ў каментарах усе свае парады, ідэі, падтрымку, крытыку і ўражанні. Усё бачу, усё шаную, усё на карысць.